Было ў цябе так, што ты ўжо некалькі месяцаў у іншай краіне, а ўнутры ўсё яшчэ адчуваецца, быццам бы ты выпала з уласнага жыцця. Нібыта ўсё нармальна, але забываеш звычайныя словы на роднай мове і становіцца неяк няёмка, нават перад сабой. Пасля звычайнай сустрэчы з людзьмі адчуваеш стому, быццам бы адпрацавала 2 змены запар. Усё часцей думаеш, быццам бы з табой штосьці не так, астатнія ж спраўляюцца. Калісьці я таксама праз гэта праходзіла. Доўгі час у мяне ўвогуле не было працы. Дні зліваліся, я шмат сядзела дома, нібы нічога не раблю. А ўнутры была стома, напружанне ў целе, спіна балела ад пастаяннай напругі і адчуванне, што я застрала. Зараз я працую псіхолагам-кансультантам з жанчынамі ў эміграцыі і вучуся наратыўнай практыцы. У ёй мы глядзім на такія гісторыі не як я зламалася, а як на гісторыі, у якія цябе закінула эміграцыя. Я павінна цягнуць, не маю права скардзіцца. Калі ты пазнаеш сябе ў гэтым, з табой праўда ўсё ў парадку. Ты проста жывеш у вельмі складаных умовах.